Усім прывітанне. Вітаю вас на канале АБА, канал для беларусаў ЗША, пра беларусаў ЗША, ды ўвогуле пра тое, што адбываецца ў Амерыцы з такім праз беларускую лінзу. І сёння ў нас вельмі цікавы госць, жанчына, вось майстрыня. Гэта Вольга Полуніца. Сустракайце. Прывітанне, Воля. Прывітанне ўсім, добры вечар. Добрый. Дзякуй вялікі, што вырашыла, згадзілася далучыцца да нас. Вось, з табой заўжды вельмі прыемна, увогуле пагаварыць, пабачыцца. Вось, а тут вот нават нашу гутарку, спадзяюся, раздзеляць людзі. Вось, альбо лайв, або потым будуць глядзець у запісу. Вось, хачу сказаць некалькі слоў пра Вольгу. Вольга майстрыня, правильно, да? Майстрыца. Мастачка, я б сказала. Мастачка. О, так, все. Так. Я вот заўжды у кожнага нешта сваё, да. Па-ангельску прасцей artist і все. Artist. Так. А у нас разнастайна. Такой вельмі цікавага віда мастацтва, выяўленчага мастацтва ў першую чаргу, гэта выцінанка. Тое, што называецца па-беларуску, а па-ангельску называецца paper cutting. І вось Вольга ўжо больш, напэўна, за 20 гадоў як займаецца гэтым. Стала вядомая яшчэ ў Беларусі, родам яна з Маладзечна, будзе вечна, жыве вечна. Так што ўсім прывітання, хто будзе глядзець з Маладзечна або з тых мясцінаў. Вось, і Вольга, як па мне, то, напэўна, адна з самых вядомых выцінальшчыц нашых беларускіх, не адзіная, але даволі вядомая. Яна аўтарка кніжкі «Мая выцінанка», вось, разам з Наталяй Сухой. І я, дарэчы, напэўна, твоё прозвішча першы раз вот там і пабачыла, вось, потому што я набывала іх у Беларусі, прывозіла з Злучаныя Штаты і выцінала, вось, тут сама па вашым лекала. Вось, таксама Вольга, яна нам распавядзе больш пра гэта, але проста хочу згадаць, што стваральніца першага музея, першага адзінага хіба, да, на сённяшні дзень, музея выцінанкі ў Беларусі. Так. Таксама аўтарка шматлікіх праектаў, па якіх мы сёння пройдземся больш падрабязна, каб можна было паглядзець на іх і ўвогуле даведацца, наколькі выяўленчае мастацтва, наколькі выцінанка можа выкарыстоўвацца у самых разнастайных, скажем так, момантах жыцця. Там, умоўна кажучы, ад упрыгожвання шыбаў недалёка ад кангрэса Капітолія ў Вашынгтоне. Вось, Воля таксама гэтым займаецца. Вось, да стварэння такіх паштовак і выяваў, да, прысвечаных правам, дэкларацыі правоў чалавека. Вось, так што выцінанка гэта такая форма выяўлення, форма творчасці, вот, якой Вольга прысвяціла фактычна ўсё сваё жыццё. І хочу сказаць, што хто хоча больш даведацца пра Вольгу, то якраз такі тут на канале АБА была размова. Вольга Броман размаўляла з Вольгай у нас аж на 2 выпускі, поэтому можете там больш падрабязна ўжо пра Волю, пра яе асабістае жыццё, і пра выцінанкі, конечно, куды ж без гэтага, паглядзець. Вось, а я хочу, напэўна, яшчэ крышку сказаць, як мы з Воляй пазнаёміліся. Я не ведаю, 21, да? 21, напэўна. Хутчэй за ўсё, так у 20-м годзе было, тады толькі пачаліся вот эти локдаун, і пачаліся першыя спробы такія нейкіх кантактаў праз Zoom, праз Google Meet тады яшчэ, напэўна, я праводзіла. Да, і вось Воля якраз такі, я нават не памятаю, дзе пабачыла, дзесь пабачыла, напэўна, у нейкіх пабліках беларускіх, што вось онлайн такія курсы выцінанкі.
здаецца, якраз напярэдадні калядаў ці щось такое. Думаю, вау, як крута! І все, я запісалася, і такім вось чынам мы пазнаёміліся. Ну, то бок, я, атрымліваецца, твая вучаніца, вось. Ну і потым, конечно, было вельмі нечакана, калі Ольга мне напісала, што яна прыехала ў Вашынгтон. Вось, і тут уже мы як больш сталі сцісла камунікаваць і развіртуаліліся, што я лічу таксама вельмі сімвалічна у сталіцы Злучаных Штатаў, якраз такі ў Вашынгтоне, акрузе Колумбія, на першым беларускім бізнес-форуме, дзе Ольга прымала ўдзел, вось, і рабіла такую як міні-выставу, якую і таксама можна было набыць яе творы. Вось, і была такая вельмі чулая, класная сустрэча. Вось, поэтому мне вельмі прыемна, што цяпер я яшчэ і онлайн, яшчэ і ў такой форме з тобой камунікую. Вось, так што, ну, выдатна. Тады, напэўна, мы пяройдзем уже больш падрабязна пра твае праекты, і тут уже, напэўна, даю слова табе. Вось, раскажы, калі ласка, бо ведаеш, нешта там хтосьці, ну, я па сабе скажу, да, што вот Вольга, выцінанкі і такое, ну, крышку няма нейкай такой структуры, да, то бок, бо ясна, што шмат чаго робіш, а вось, ну, што дакладна ідзе, ну, не зусім зразумела. Ну, калі там глыбока не ныраць, поэтому мне таксама вельмі цікава, спадзяюся, нашим гледачам вось даведацца больш падрабязна вот ужо пра пэўныя праекты, які ты зрабіла, ну, пра будучае і цяперашні. Так што табе слова, калі ласка. Так, дзякуй, Надзея. Мне, па-першае, вельмі прыемна быць удзельніцай гэтага стріма. Мне прыемна, што у нас вельмі добрае такое камунікаванне з беларусамі атрымліваецца, мясцовымі амерыканскімі. Вось, і калі так агулам пра праекты, то зноў-такі першае, пра што хацела б сказаць, я, канешне, хацела б вельмі падзякаваць Абу за тое, што дапамаглі мне зрабіць пераклад маёй выцінанкі. Вось, я тут трымаю другое выданне гэтай кнігі, якое выйшла ў выдавецтве беларускай энцыклапедыі імя Петруся Броўкі. Гэта было ў 2014 годзе. Першае выданне было ў 2010. Вось, і вось зараз выйшла трэцяе выданне на ангельскай мове. Трэцяе выданне гэтай кніжкі. Так, гэта вокладка блізкая да вокладкі першага выдання, я трошку змяніла дызайн. Ну, хочу сказаць адразу, што цалкам гэта ўсё мой асабісты праект. То бок усё, што там змешчана ў кнізе, і дызайн, і вёрстка, ўсё гэта я рабіла ўласнаруч. І, канешне, хочу згадаць сваю калегу Наталью Сухую, якая дапамагла выйсці ў свет першаму і другому выданню. Таму што калі я толькі рабіла гэтую кнігу, то я мела малое дзіця, у мяне дачка была зусім там маленькая. Ну, вось на вокладцы вы бачыце, тут ёй 3,5 гады. Вось, і, канешне, шмат часу не мела на тое, каб прысвяціць кнізе больш. Мне просто натуральна не хапала сілаў. І Наталья Сухая дапамагла мне, падзяліўшыся некаторымі матэрыяламі, якія уключаны ў першае і другое выданні беларускамоўныя. Трэцяе выданне я ўжо перарабіла цалкам сама, то бок яно вельмі моцна адрозніваецца ад першых двух. Я, улічваючы тое, што прайшло шмат год з першага з'яўлення кнігі, так, то бок з 2010 года, 15 год, за эти 15 год вельмі шмат чаго адбылося, вельмі шмат цікавых вынаходак з'явілася у прасторы, скажем так, даследавання беларускай выцінанкі. І я пра ўсе гэтыя вынаходкі пісала, ёсць рэканструкцыі вельмі цікавыя, якія рабілі беларускія майстры выцінанкі, мастакі выцінанкі. Ну і адна з самых значных падзей гэта ўключэнне беларускай выцінанкі у
рэпрэзентатыўны спіс ЮНЕСКО, спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны чалавецтва. Гэта, што сімвалічна, гэта адбылося ў снежні 24 года. І я лічу, што гэты дзень увогуле трэба зрабіць днём выцінанкі, такім сусветным днём выцінанкі. Чаму? Таму што гэта якраз, знаеце, 4 снежня гэта было, калі я не памыляюся. Надзея, ты не памятаеш дакладна даты? Вот я зараз мне выскочыла з галавы. Але гэта, ну, цікава тое, што як бы гэта якраз, пачынаючы з гэтага дня, можна пачынаць рыхтавацца да калядаў, да Новага года, менавіта вот вырізаючы розныя выцінанкі, бо традыцыйна выцінанка рабілася ў Беларусі да святаў. Але якраз вот менавіта ў маёй кнізе я даю гістарычныя адсылкі і узгадваю пра кустодзі Вялікага княства літоўскага, і ўвогуле пра тое, там, і пра рэйзелі, і пра сілуэтнае выразанне, як гэта на Беларусі было, і як гэта знаходзіла водгукі ўжо там у мінулым стагоддзі, як гэта праяўлялася. Таксама ў кнізе вельмі цікавыя фотаздымкі змешчаныя. Напрыклад, калі там якая-небудзь ячэйка камуністычна засядае ў нейкай хаце вясковая, і на здымак, на фотаздымак патрапіла папяровая жырандоль, зробленая вось выцінанкамі менавіта. То бок такія факты на старадаўніх фотаздымках, то бок людзі спецыяльна не фатаграфавалі выцінанкі, таму што гэта не мела нейкага каштоўнасці, не мела такой ні эстэтычнай, ні гістарычнай для іх, проста аздоба жылля. І вось такія вось цікавыя мне патрапіліся рэчы, я, канешне, іх уключила. Яшчэ што я змяніла ў гэтай кнізе, калі я пісала у беларускіх выданнях, я менавіта арыентавалася на беларускага гледача, і таму я там уключала працы сусветных прыкладоў выцінанкі. А у гэту кнігу англамоўную, паколькі мне цікава менавіта пазнаёміць людзей, якія незнаёмыя з Беларусю, пазнаёміць іх праз маю кнігу з беларускай культурай. І таму я памяняла шмат фотаздымкаў, выкрэсліла фотаздымкі менавіта беларускіх мастакоў, беларускіх майстроў. Вось это таксама такое вот, ну, адно з такіх значных адрозненняў. Скажы, калі ласка, а набыць можна яе дзе-небудзь ужо? Так, я вось вельмі шчаслівая, што я зачапіла той час, калі вельмі шмат рэчаў у жыцці сталі значна прасцейшымі. І мне падабаецца, што мне не трэба друкаваць вялікія наклады і потым займацца продажам гэтага ўсяго і недзе гэта па-свойму рэалізоўваць. Ёсць пляцоўка, і я думаю, што будзе спасылка пад відэо, менавіта дзе можна гэтую кнігу набыць. Так, Оля уже скинула спасылачку, поэтому спадарства, прошу звярнуць увагу. Так. І спяшайцеся, набывайце кніжку волі, і тады вы ўжо зможаце самі дома пачынаць выцінаць. Яшчэ я хочу адзначыць тое, што там на гэтым ресурсе можна набыць кнігу, можна замовіць папяровае выданне, і вы яго атрымаеце, а можна купіць PDF. І я хочу сказаць, што PDF таксама варта купіць, таму што большую палову гэтай кнігі складаюць шаблоны для выцінання. І PDF-ам, канешне, у гэтым сэнсе карыстацца значна больш зручна, чым папяровым выданнем. Таму, як бы, не саромейтесь. Я думаю, лепш два, потому что PDF... Конечно, это безумоўна. Зручна, а гэта мець, ну, нават на паліцы, да, штосьці там падглядзець, паказаць і гэтак далей, поэтому, карацей, спадарства, трэба два набываць. І PDF, і папяровую версію. Яшчэ, калі я рабіла пасты вот у Інстаграме, у Фейсбуку пра сваё вось завяршэнне гэтай кнігі, пераклада, я раптам зразумела значнасць этой падзеі, бо гэта насамрэч першая кніга пра беларускую выцінанку на ангельскай мове.
І гэта насамрэч рэальна значная падзея. То бок я не ўсведамляла гэтага, але вот калі стала пісаць пасты, я раптам адчула, што вот наколькі гэта сапраўды важна. Справа ў тым, што ў мяне была аднойчы з вельмі такім знакамітым беларусам, вельмі разумным, адукаваным беларусам гаворка. Ён у Ельскім універсітэце доўгі час выкладаў. І вось ён сказаў, што нам трэба не толькі замежную літаратуру перакладаць на беларускую мову, нам трэба беларускае перакладаць на ангельскую мову для таго, каб знаёміць сусвет з беларускай культурай. І я вось сёння, калі ехала і думала, пра што я буду казаць на гэтым стріме, я якраз узгадала яго словы, гэтага прафесара, і я подумала, вось, вот мы толькі год таму назад размаўлялі пра это, можа, трошку больш. І вось яно спраўдзілася. І я вельмі шчаслівая, што мне ўдалося вось гэтую крупіначку, дзякуючы Аббе, прыўнесці ў гэта ўсё. Таму што, канешне, самому толькі сваімі высілкамі на энтузіазме это вельмі вялікая і цяжкая праца зрабіць пераклад і ўдакладненне кнігі. Это реально вялікая праца. Так што дзякуй за падтрымку. Дзякуй, калі ласка, і дзякуй за добрыя словы. Ну, конечно, я, напэўна, могу сказаць ад імя Аба, што нам вельмі было прыемна, што менавіта ты выйграла гэты грант. Гэта быў конкурс грантавы, вось, дзе можна было падаць на беларускі праект у пэўных межах, то бок была пэўная сума, і мы выбіралі. І вось Воля якраз таки выйграла гэты конкурс на выданне кніжкі, на пераклад і выданне кнігі на ангельскай мове. І нам, конечно, надзвычай важна, потому что, ну, гэта і ёсць адна з галоўных місіяў Аба, падтрымка і развіццё беларускай культуры, ідэнтычнасці. Вось, поэтому нам вельмі важна. Ну, а вы, спадарства, у сваю чаргу, не забывайте донатить на Аба, поэтому, потому что, калі мы атрымліваем ад вас донаты, то яны якраз таки ідуць вось на такія, на падтрымку разнастайных праектаў. Чым больш у нас донатаў ад беларусаў, можа быць, не толькі беларусаў, ну, тады мы суадносна зможам больш рабіць такіх грантаў і падтрымліваць вось такіх выдатных беларусаў ЗША, вось, якія, не гледзячы ні на што, трымаюцца беларускай справы і прасоўваюць яе нават на амерыканскім кантыненце. Поэтому, Воля, дзякуй вялікі за твою працу, віншую шчыра. Дзякуем. Дзякуем. Ну, я таксама заклікаю беларусаў звяртаць увагу на дзеячоў культуры, вось, беларускіх, таму што, насамрэч, мы самі павінны падтрымліваць сваю беларускую культуру. Гэта вельмі важны момант. І для мяне, калі я бачу запатрабаванне, гэта дае мне сілы, ну, як бы ствараць нейкія новыя ідэі свае рэалізоўваць, ствараць новыя працы, знаходзіць спосабы, як гэта папулярызаваць, як папулярызаваць вацінанку, як папулярызаваць беларушчыну. Вось, так што я заклікаю, шаноўныя, вас таксама падтрымліваць сваім удзелам, набыццём, у тым ліку, калі вы будзеце набываць эту кнігу, то гэта паспрыяе яшчэ большаму развіццю беларускай вацінанкі. І самае цікавае, што я назіраю, што беларускую вацінанку ўжо пачынаюць, я б не сказала, што капіраваць, але падражаць, скажем так, беларускай вацінанцы пачынаюць нават амерыканцы. Вось, так што мы працуем над гэтым. Вось. Ну, а што датычыцца наступных праектаў, пра якія б я хацела расказаць, я, напэўна, хацела б трошачку паглыбіцца у трошку так некалькі крокаў назад зрабіць і расказаць, што акрамя вось пераклада кнігі я у пэўны час зрабіла яшчэ такія вялікія для мяне праекты, якія я не лічу зараз завершанымі. То бок яны пэўны этап іх завершаны, але мне хацелася б іх яшчэ больш папулярызаваць і зрабіць больш даступнымі для ўсіх астатніх.
Я толькі хочу попросіць Надзею, каб яна мне нагадала, пра што там першае мы дамаўляліся, я буду расказваць пра ўладароў ці пра Так, дэкларацыю. Пра про ўладароў. удар. Добра. Это якраз вось мой наступны крок, то бок калісьці вось гэта калекцыя была зроблена, калі не памыляюся, там у 19-м годзе ці 18-м. Зараз нават трошку у мяне ўжо сціраюцца ўсе гады да 20-го. Гэта калекцыя была зроблена яшчэ ў Беларусі, і яна налічвае 18 прац, 15 з іх менавіта уладары Вялікага княства Літоўскага. Вось, і 3 працы гэта жаноцкія, скажем, асобы, такія вось як Барбара Радзівіл, напрыклад, якія таксама маюць нейкае такое пэўнае, займаюць такое яскравае месца ў гісторыі Беларусі. Вось, і я вось планую, што я ўсё ж такі гэтыя уладары Вялікага княства Літоўскага праз пэўны час зраблю таксама ў выцінанкавых сваіх пазлах. Вось, то бок папрацую над дызайнам, каб людзі маглі менавіта не проста малюнак у сябе дома мець, а каб яны маглі там яшчэ папрацаваць з гэтым малюнкам. Вось, але мы да пазлаў яшчэ дойдзем. Вось, адна з маіх улюбёных — гэта Вялікі князь Гедымін. Вось, вельмі люблю гэтую працу, і між іншым сама калекцыя, яна існуе калекцыяй, там 18 прац. Вось, і, канешне, як бы паасобку я гэтыя працы мне няма ў планах прадаваць, але я з вялікім задавальненнем раблю копіі, і некалькі копій я, прынамсі, Гедыміна я рабіла копіі. Вось. Скажы, чаму яна, чаму яна цябе вельмі падабаецца, менавіта гэта праца? Цікава пачуць тваё, бо ты чалавек, які рабіў, і вось цікава, чаму менавіта яна, не ведаю, адгукаецца ў душы тваёй. Насамрэч, мне адгукаюцца, як, кожны з гэтых персонажаў, скажем, кожны з гэтых уладароў, я прапускала пра сябе успрыняццё гэтага чалавека. Прычым гэта супала яшчэ з пэўным перыядам у маім жыцці, калі я пачала ўсведамляць, што рэчаіснасць, жыццё і гісторыя — гэта насамрэч адзін аб'ект. Адзін цэлы аб'ект. То бок зараз мы, жывучы, мы ствараем, будуем гэтую гісторыю, гэтыя цаглінкі гістарычныя кладзём. І пад намі цаглінкі, ці па-за намі, цаглінкі іншых асобаў, што яны таксама такія ж былі людзі, як і мы, таксама хадзілі па гэтай зямлі, жылі. То бок гэта гісторыя, гэта не тое, што напісана ў кніжках, пра што здымаюць фільмы, а гэта рэальна асобы, якія існавалі. І вось гэта адчуванне, што я у дадзены момант ствараю гісторыю, ствараю пэўныя падзеі, якія праз нейкі час уже будуць гісторыі, як я зараз там пра Вітаўта таго ж чытаю, ці пра Гедыміна, так? Вось у мяне такое нейкае асэнсаванне, нейкі баланс стаў у галаве это выпрацоўвацца. І таму я ўсіх гэтых асобаў, якіх я выразала, я спрабавала ўявіць, як быццам бы гэта чалавек, які побач са мной жыве. Так, не то, што я там паглыблялася ў той, а я якасці чалавека спрабавала ўбачыць, як яны ў сучасным чалавеку маглі праяўляцца. Вось, і мне, напрыклад, некаторыя асобы вельмі зрэзаніравалі, таму што, напрыклад, той жа князь Войшалк мяне ўразіў, што ён... То бок, як ён мог сумяшчаць сваё духоўнае жыццё і гістарычныя падзеі, якія адбываліся, як ён дзейнічаў у розных такіх сітуацыях.
Менавіта вот гедэмін, просто сама выцінанка, яна неяк так вельмі хутка, лёгка лягла. І насамрэч, ну, вот, гэты ўзгорак вялікі, на якім стаіць вежа гедэміна, ну, гэта як ствол дрэва, і дрэвы, якія на ім растуць, гэта ўжо як галіны. То бок тут вот это такі паралелізм сэнсаў і ўсяго, яно вельмі так гарманічна лёгка супаў. І я хочу сказаць, што любое дрэва, вот мы можам на якое-небудзь інше пераключыцца, на іншага ўладара, паглядзець, так? То бок любое дрэва, яны ўсе дрэвы розныя. Па-першае, само дрэва для мяне вельмі гэты сімвал, скажем, блізкі. Я ўвогуле люблю дрэвы. Я люблю вялікія дрэвы. Я люблю, як дрэвы шумяць. Гэта мяне вельмі моцна супакойвае. Мне вельмі заўжды трэба, каб побач са мной дзесьці блізка былі дрэвы. Ось. І тут, дзе я зараз жыву, тут таксама каля мяне высокія дрэвы ёсць. Мне гэта істотна. І кожную з гэтых прац я менавіта вот упісала, я узяла за аснову дрэва. І праз гэта дрэва старалася паказаць, што гэта асоба з сабой уяўляе. Ну, вот калі мы возьмем, напрыклад, вось тут у нас альгерд, так, то трошку магу апісаць, вот, напрыклад, калі мы паглядзім унізе, там, дзе карані, там мы бачым такія завіткі, падобныя да змеяў. Гэта ёсць змеі, і яны ў пэўнай ступені сімвалізуюць паганства. Потым вось шмат вот этих парасткаў каля дрэва, яны таксама, ну, сімвалізуюць шмат тых падзей, якія чалавек, шмат спраў, якія ён зрабіў, якія далі свае парасткі. І потым, калі вы паглядзіце на само дрэва, то мы убачым там 3 ярусы галінак. То бок адны галінкі аднаго тыпа, потым ідуць другога тыпа, потым ідуць трэція галінкі. Гэта якраз вот ягоныя спробы перахода з аднаго веравання ў другое вераванне. Ну, то бок яго ваяўнічасць, вось пра гэтыя мячы паказаныя. То бок кожнае дрэва, калі ўзяць, пачытаць біяграфію гэтага чалавека і параўноўваць з дрэвам, то вось можна знайсці нейкія такія алегарычныя і сімвалічныя, скажем так, паралелі. Вось. Так что, ну, вот это так про, я б сказала, про сваю вот эту калекцыю. Да, вельмі цікава. Па шчырасці, ну, ведаеш, вот зараз дзякуючы, потому что, ну, вот мы зараз селі ўдвох і туды глядзім, і правда, вот як ты апісваеш, прям вот ныраеш у гэтую даўніну, і мне здаецца, што вот это апрамленне, ну, праз такія, ну, нейкія натуральныя там дрэвы і так далей, ну, яно вот сапраўды па-іншаму зараз успрымаецца, потому што я памятаю, што мне здаецца, у Беларусі я бачыла там набор этих паштовак твоих, а зараз зусім па-іншаму успрымаецца, поэтому дзякуй вялікі. На жаль, час у нас ляціць неумаліма, і поэтому мне, напрыклад, яшчэ вельмі карціць пачуць пра наступныя праекты, асабліва пра, ну, дэкларацыю правоў чалавека. Ну, з дэкларацыяй правоў чалавека атрымалася ўвогуле вельмі такая цікавая гісторыя, я б сказала. То бок дэкларацыя была не дэкларацыя, а дэкларацыя правоў чалавека ў выцінанцы. Была створана ў 12 годзе. Яна выстаўлялася і ў Беларусі, здаецца, толькі ў Мінску было 3 выставы, і па іншых гарадах, і ў Гародні, ў Магілёве выстаўлялася. Таксама у Літве, у Вільнюсе, у ратушы была выстава гэтай калекцыі, выстаўляліся ў Польшы некалькі разоў. То бок эта праца складаецца, гэта калекцыя складаецца з 30 выцінанак, кожная з якіх адпавядае аднаму параграфу дэкларацыі. Уладары Вялікага княства рабіліся год. Вось гэта калекцыя з 30 прац, яна таксама я год рабіла яе. То бок гэта не было, што там я села за дзень, выразала і за месяц усе 30 прац зрабілі. Таму што шмат якіх артыкулаў я просто не разумела, пра што там напісана. То бок штосьці зразумела і ясна для мяне было,
А штосьці мне трэба было кантактаваць з юрыстамі для таго, каб яны мне патлумачылі, што вось гэтыя, ну, як бы словы пазначаюць. І для мяне гэта была такая добрая праца, калі я праз сябе прапусціла вось усю гэту дэкларацыю. Ну, хочу сказаць, што увогуле, калі я раблю любую працу, я, ну, як бы рэальна прафільтроўваю праз сябе. Любую замову, якую мне просяць, каб я зрабіла. Мне трэба адчуць чалавека вельмі добра, і тады я як бы бяруся рабіць. Потым мне патрэбна, каб быў давер ад чалавека, каб ён рэальна давяраў мне, што вот якую інфармацыю я сабрала, што я вот это увасаблю ў нейкі твор. І вот калі гэта ўсё адбываецца, то па сутнасці атрымліваецца тады вельмі такая хорошая праца. Вось. Ну, і гэту дэкларацыю таксама я рабіла цэлы год, потым яна выстаўлялася ў розных краінах, але, на жаль, яна была пасля 2020 года страчаная, гэта калекцыя, і па сутнасці нават дзе яна зараз знаходзіцца, сказаць складана, абсалютова складана. І таму, калі я прыехала ў Злучаныя Штаты Амерыкі, для мяне гэта было яшчэ такім вельмі сімвалічным момантам аднавіць гэтую калекцыю, менавіта таму, што як бы я ўжо, ну, я разумела таксама значнасць этой калекцыі. Таму што насамрэч нема, я прынамсі не ведаю, ніводнага як бы падобнага праекта, дзе было зроблена менавіта з выкарыстаннем нейкай традыцыйнай формы мясцовага мастацтва, каб быў зроблены ілюстраваны гэты нарматыўны дакумент. Прычым таксама тут усе сімвалы і ўсе вобразы, яны як бы не выпадковыя. То бок это альбо кампазіцыйна, альбо сімвалічна. Вот, напрыклад, зараз мы бачым гэтыя тры птушкі. Гэта ось я зараз не магу узгадаць дакладна артыкул, але звязана, не, прашу прабачэння, гэта якраз свабода, я думаю, што это са свабодам слова звязана. Не маю пад рукамі зараз гэтых паштовачак, так бы я дакладна прачытала. То бок, калі мы возьмем адну, там ёсць такая вельмі добрая выцінанка, дзе бачныя кветачкі, а ўнізе такія чорныя цэпы. Так, можна вот на тую? Вот, вось тут. Вось гэта якраз пра тое, што рабства забаронена ў любой форме. То бок вот гэтыя цэпы, якія пад зямлёй, яны сімвалізуюць якраз вот рабства, і яны сімвалізуюць мінулае. То бок тое, што ў зямлі, это мінулае. То бок нашы продкі з зямлёй звязвалі якраз мінулае. То бок нашы дзяды, яны жылі пад зямлёй, падземны сусвет. То бок тое, што знаходзіцца пад нагамі, гэта мінулае. І вот я таму вот гэтыя цэпы размясціла вось так вот пад зямлёй. Але яны падымаюцца, бачыце, ад такіх прыгожых кветачак. Тыя прыгожыя кветачкі сімвалізуюць наших продкаў, сімвалізуюць мінуўшчыну і людзей, якія калісьці пакутвалі. Вось. Але мы наверсе, вось гэтыя кветкі наверсе, яны сімвалізуюць нас. І мы квітнеем зараз, таму што вот мы як бы прайшлі гэты этап, і рабства гэта ўжо мінуўшчына. То бок я вот праз гэта, праз такое нават кампазіцыйнае размяшчэнне спрабавала патлумачыць гэты артыкул. І я памятаю, калі была ў Мінску выстава, а яна была ў галерэі сучаснага мастацтва, то адна жанчына была, яна была, як бы зусім, здаецца, она на адкрыццё прыйшла, і яна, можа, проста ішла побач, убачыла, што адкрыццё выставы, і вырашыла зайсці. І што мяне ўразіла, што гэта жанчына потым сказала, што а я вот і не ведала. І мне, кажу, ёй было цікава,
прачытаць гэты артыкул і параўнаць з тым, што я там навырязала. А ці гэта сапраўды адпавядае ў яе ўяўленнях. А чаму я так вот выразала? Ёй самы блізкі аказаўся артыкул пра права на маёмасць. Там быў такі, тут яго няма тут у нашых ілюстрацыях, але там быў такі фальварак, возера, там качкі плаваюць каля гэтага. То бок такі местачковы краявід з дрэвамі. Яна казала, што гэта ёй больш за ўсё было зразумела і зрэзаніравала. Але я менавіта праз водгук гэтай жанчыны тады зразумела, што тое, чаго я хацела па сутнасці, тое атрымалася. То бок мэта мая была такая, каб чалавек паглядзеў, і яму захацелася прачытаць гэты дакумент і зразумець, пра што там. Таму што мы насамрэч шмат чаго проста шмат не ведаем сваіх правоў, тым больш у Беларусі. Мяне вельмі змяніла гэта праца, праца над гэтай дэкларацыяй. І сюды, прыехаўшы ў Амерыку, я аднавіла гэту калекцыю, і мне ўдалося ў мінулым годзе у Вірджыніі, у амерыканскай мастацкай галерэі зрабіць выставу гэтай калекцыі. То бок дзякуй зноў-такі беларусам, якія дапамаглі мне, пазнаёмілі мяне з гаспадарамі гэтай галерэі у Харрісанбургу, і выстава там адбылася гэтай калекцыі. Таму праца ідзе. І мне часам, канешне, здаецца, што я магла б зрабіць больш, што у мяне там бывае, я там сябе не вельмі добра адчуваю, і там паўдня праляжала проста ледзьве жывая, і прымушаю сябе нешта рабіць, а потым, калі я так трошку азіраюся назад і гляджу, што я толькі 3 гады як тут, 3-й год яшчэ не скончыўся, і калі я спрабую прааналізаваць, колькі ўжо зроблена ўсяго, то я разумею, што зроблена многа. Я поддерживаю, потому что по-перше, мы ж усё ж таки на іншым узбярэжжы, тут, разумееш, далёка, і ты да нас не прыязджала. Спадзяюся, мы выправім гэтую недарэчнасць як-небудзь. І я, напрыклад, просто бачу там по беларускаму кам'юніці, тут і у тым же Лос-Анджелесе, там уже у Сан-Дыега, то я уже, калі, напрыклад, кажу «Полуница», то уже все, там все, то бок, гэта уже не нейк, а хто это? Не, все ведаюць, хто это, што это. То бок, Оль, гэта сапраўднае пацверджанне, што пра цябе сапраўды ўжо ведаюць. Нават праз усю Амерыку. Так што, выдатна, то бок ужо па ўсяму шарыку ведаюць. Добренька, гэта так затрымаліся на гэтым. З такіх наступных праектаў, адзін з такіх маіх цяпер самых... Так, калі вярнуцца яшчэ назад, ты казала пра музей выцінанкі. На жаль, зараз гэтага музея не існуе, я мусіла яго закрыць. Але так, гэты музей быў, і мне зноўкі я магу сказаць, што это быў першы музей. Мне ўдалося быць першай тут. Я цешуся з гэтага. Першы музей выцінанкі у Беларусі, і гэта быў не то, што музей беларускай выцінанкі ці маёй выцінанкі. Не, там былі і папяровыя выразкі сусветныя, у мяне былі і японскія выцінанкі, і польскія, і еврейскія, і кітайскія, і са Злучаных Штатаў, там на выяве, на этой якраз ёсць такая маленечка, там такі крумкач чорненькі, гэта якраз з Злучаных Штатаў выразка папяровая, і украінскія выцінанкі былі. То бок, вялікая была цікавая такая калекцыя прац, і рабіліся праекты, можна пагартаць трошачку далей. Тут, між іншым, розных беларускіх майстроў. У тым ліку там ёсць такая шэренькая маленечкая выцінаначка, на шэрым фоне такая 5-канцовая такая сніжыначка. Гэта ўвогуле праца маёй маці. Мая маці выразала такі 5-канцовыя сніжынкі. І менавіта мая маці адна з першых, хто мяне да выцінанкі далучыў. Яна выразала прыгожыя сніжынкі. Я разам з ёй. І гэта
праз гэта я думаю, што, так сказаць, паціху-паціху мяне жыццё скіроўвала ў гэты накірунак ужо дзякуючы маёй маці. Вось, так што можам пераключыцца на наступны. Вось гэты фотаздымак увогуле быў папер-пленэр, дзе прыехала некалькі чалавек, ён цягнуўся 3 дні. Мы адзін дзень рабілі паперу, потым выразалі выцінанкі, потым была яшчэ такая сесія з арт-тэрапіі, якую псіхолог праводзіла. Вось, то бок быў вельмі цікавы праект, і ўсе людзі вельмі задаволеныя тут з'ехалі. І гэты, ну, як бы мы сувязі да гэтага часу падтрымліваем, то есть у сацыяльных сетках мы кантактуем. Хаця, конечно, некаторыя з іх ужо таксама не ў Беларусі жывуць. А калі наступны, мы пакажам фотаздымачак, можна наступны? Так. Гэта ўжо мы пераходзім да наступнай тэмы. Добра, я хацела проста яшчэ дадаць, што мае вот гэтыя заняткі я люблю вельмі не толькі офлайн праводзіць, але мне ўдалося знайсці пэўныя методы, скажем, метады, як выкладаць выцінанку онлайн. І я ганаруся тым, што ў мяне рэальна ёсць ужо онлайн-вучні і з вельмі добрым прагрэсам. Так, вось гэта, між іншым, адна з апошніх прац. Апошняя наша такая, вот я праводжу такімі як онлайн-курсамі, то бок я не майстар-клас праводжу, я праводжу курс раз на сезон. І вось апошні быў вось летні такі курс. Гэта звычайна там 4-6 заняткаў, па-рознаму бывае. Мы рабілі фіранкі. Фіранкі ў навагрудскім стылі. Усе засталіся задаволеныя. Вось. І ёсць вучні, вот зноткі таксама вот з навоградскага стылю, такая вось фіраначка з выбіванкамі, там ёсць элемент выбіванкі. Вось, ну, вельмі я задаволена сваімі вучнямі. Прычым мне прыемна, што вось апошні мой гэты курс сабраліся усе, хто там быў, толькі адзін чалавек быў новы. Усе астатнія гэта былі мае мінулыя вучні, прычым некаторыя з іх вучыліся ў мяне онлайн 2 гады, вось так вось па онлайн-курсам. І некаторыя карыстаюцца, маюць і папяровы варыянт маёй кнігі, і лічбавы варыянт маёй кнігі маюць, і карыстаюцца, і з дзецьмі это ўсё выстрыгаюць. То бок такі у нас прасунутая такая групка атрымалася гэтым разам. Вось. Ну, а гэта ўвогуле адна з даўнейшых яшчэ маіх вучаніц, але проста вот, ну, каб таго проста як уяўлялі людзі, як можна па сутнасці, чаго можна дасягаць. Ну, это, конечно, не з аднаго онлайн-курса. Каб адчуваць добра выцінанку, ну, трэба так, ну, 2-3 курсы прайсці. Але я заўважыла, што недзе праз паўгады, можа, трошку больш, у чалавека пачынае выпрацоўвацца свой стыль, і некаторыя з маіх вучняў нават зрабілі вельмі выдатныя міжнародныя праекты. Адна вучаніца зрабіла ўжо 3 міжнародных праекты з выцінанкай. Вось, у Германіі, у Аўстрыі і ў Францыі. Так што я вот вельмі ганаруся. Апошні праект у Францыі это быў у Страсбургу, у палацы Савета Еўропы была зроблена выстава выцінанкі. А вось менавіта беларусаў. Калі тады наступны курс, чтобы, так сказать, паспець? Ну, вось я планую восень зрабіць наступны курс, таму што до Новага года, на пачатку кастрычніка я пачну новы курс, ён будзе па вырыванцы. Мы будзем вырыванку рабіць, будзем засвойваць гэтую тэхніку. І потым перад калядамі зразумела, што я хачу зрабіць курс нейкія, там перадкалядныя забаўкі будуць. Мне называецца мой клуб «Палуніца», і мы такія вячоркі праводзім, у нас так называюцца вячоркі. Вось мае онлайн-курсы. І вельмі цікавы яшчэ момант, што я даю сертыфікат аб заканчэнні, але гэты сертыфікат это не просто там прыйшлі, адвучыліся і атрымалі, а трэба напісаць нейкую невялічкую даследніцкую працу. І вельмі цікавыя працы атрымліваюцца ў людзей. У мяне ёсць адна вучаніца, якая ўжо некалькі курсаў у мяне прайшла, яна францужанка сама, у яе муж беларус. І вось яна напісала працу, аказалася, яе бабуля вырезала выцінанкі. І калі я зараз размаўляю, мяне мурышы па скуры бягуць.
Таму што настолькі была ўражана, яна знайшла фотаздымкі бабулі, расказала пра сваю бабулю, як яна займалася выцінанкамі. У яе захаваўся цэлы альбом выразак бабулі. І яна вот падрыхтавала такі даклад, расказала это ўсё. Аказалася, што там неверагодна была разумная, таленавітая жанчына з моцнай такой духоўнасцю. І вось яна рабіла працы. Па працам бачна, што яны проста неверагоднай прыгажосці. То бок вось такія вось адкрыцці ў нас адбываюцца на наших курсах. Шмат, нават адна студэнтка зрабіла пра дацкую паперовую выразку. Ось, пра сучасную. Для мяне таксама там 2 імёны былі адкрыццём. Хаця я ведала некаторых з іх, нават у музеі ў Даніі была паперовага мастацтва. Але вось такія цікавыя курсы адбываюцца. Ну что ж, так что можно долучиться, я шмат Выдатна, да. Подписывайтеся, калі ласка, на тады сацыяльныя сеткі Вольгі, Аба. Ну, я думаю, што мы таксама абавязкова зробім, бо Вольга яшчэ не сказала, што Вольга таксама з'яўляецца сябрам асацыяцыі беларусаў у Амерыцы. Так. Мы ганарымся, што ты далучылася да нас, выдатна. Спадарства, калі вы жадаеце зрабіць гэта, ўсё можна знайсці на сайце Аба, і калі ласка, калі вам адпавядаюць нашыя мэты, можаце да нас таксама далучыцца. Вось. І да, яшчэ раз кажу, подписывайтеся на соцсеткі, бо вось бачыце, Оля прыгатавала для вас шмат усяго цікавага, і я так разумею, зараз мы будзем пераходзіць да самай такой цікавай тэмы. Да? У нас уже здаецца. Да, да апошняга праекта. Та-ра-да-дам. Ну, я дадам, між іншым, што Надзея, правда, сказала, што да, Аба трэба далучацца, таму што вы самі бачыце, колькі добрай справы робіцца гэтай суполкай. Вельмі, вельмі прыемна. Увогуле, вельмі прыемна назіраць вот яднанне беларусаў па ўсяму свету. І я цалкам падтрымліваю усе словы Надзеі. Ну што ж, апошні мой самы апошні мой праект, які мяне тут захапіў проста з галавой, і як заўжды мае нейкія ідэі, яны часта ўзнікаюць з пачуцця разгубленасці, і што ўсё ў жыцці стала нецікава, і як бы мне няма чаго рабіць, а то, што раблю, мне ўсё не падабаецца. Ну, то бок звычайны творчы крызіс, як у ўсіх мастакоў. Ось. І вось падчас такога крызісу я выпадкова зайшла ў нейкую амерыканскую камісіёнку і купіла нейкі пазл. Просто я не складала асабліва пазлы па сваім жыцці, гэта рабіла там, можа, пару разоў за ўсё жыццё. Але я прыцягнула дадому гэты пазл, і калі я яго складвала, я раптам зразумела, што цалкам мае выцінанкі могуць быць пазламі. Я вырашыла паспрабаваць это зрабіць. І зараз я просто не магу сама ад сваіх адрывацца прац, потому што калі мне прыходзяць пазлы як бы зробленыя, першыя, на дадзены момант у мяне зроблена 6 дызайнаў, яны ўжо увасоблены ў фізічныя пазлы. Вось калі першыя працы прыйшлі, я мусіла сабраць, ну, праверыць якасць, праверыць, як яны збіраюцца, гэтыя пазлы. Вось, можна нават наступны ўключыць, это вот з коцікам такі быў, это вот ярылавы коні, так. То я з такім задавальненнем сама пазбірала свае пазлы, я так кайфанула ад гэтага. Вось, і, канешне, зноў-такі ўсе дызайны я это раблю сама, са сваіх выцінанак, бо ў мяне шмат скапілася фотаздымкаў, шмат сканаў. Вось, і мне, канешне, хочацца папулярызаваць выцінанку, таму у мяне там на ўсіх пазлах падпісана, што это беларуская выцінанка, каля майго лагатыпа. І яшчэ адна асаблівасць гэтых пазлаў, то што гэта, яны ўсе элементаванай серыі, то бок не больш за 100 асобнікаў кожнага будзе, яны на драўлянай аснове, і кожны пазл мае мой подпіс асабісты і нумар, які па парадку вось у гэтай калекцыі ён займае. То бок это можа быць першы са 100, другі са 100, там трэці са сотні. Вось яно прыкладна так. То бок гэта ўсё аўтарскія калекцыйныя пазлы. Вось. І я ўзяла некалькі тэматык. Вось адна з гэтых тэматык, якая выглядае трошку жахлівай, вот зараз у нас такая. Але насамрэч гэта старадаўняя казка.
так я называю гэтую працу сваю, і вось гэты чэрап сімвалізуе менавіта даўніну, менавіта прашчураў нашых, і не проста прашчураў, а менавіта тых прашчураў, якія перадавалі вусныя сказанні з аднаго другому. То бок я сама, калі пішу, акрамя таго, што раблю выцінанкі, я яшчэ такі літаратурныя там пішу трошку, такія невялічкія ў мяне ёсць творы. Калі я пішу, я просто заўважыла, што мне дастаткова проста адкрыць рот і пачаць гаварыць першае слова. І словы самі, як пацеркі, пачынаюць адно за другім проста выходзіць. І вось таксама я люблю казкі. І вось калі я сама прыдумляю нейкія казкі, то тое ж самае выходзіць. І вось гэта я хацела асобіць, што вось з гэтай далёкай-далёкай даўніны праз мяне нешта праходзіць такое, вось яно выходзіць такім вось прыгожым каляровым дыханнем, вось як у гэтага чэрапа, скажем так. Вось, і там вот вакол гэтыя розныя, там і луна побач ёсць, і там яшчэ такія мойрачкі мае, такія сімвалы мае асабістыя. Вось сярод гэтага ўсяго. Вось, усё гэта звязана з падсвядомасцю, з нашай, так сказаць, спадчынай вуснай для мяне. То бок гэта вот такі чароўны свет, які сфарміраваўся вот уяўленнямі продкаў, маіх продкаў асабістых, которые жылі да мяне, продкаў майго роду. Вось. Можна яшчэ там адгарнуць парачку назад, я магу яшчэ пра адзін пазл коротенька расказаць, бо наш час уже заканчваецца. Цудоўнае дрэва жыцця ў райскім садзе. Само гэтае дрэва, вы бачыце, яно як адлюстравана верх і ніз. І насамрэч вот это верхняе дрэва, яно выразана з ніжняй часткі вот этой паперы. Гэта таксама даволі складаная тэхніка, каб выразаць так, каб захаваўся фон. Вось. І вакол гэтага дрэўца, гэтай яблынькі, якая стаіць на беразе райскага возера такога і адлюстроўваецца, глядзіць у сваё адлюстраванне. Вакол знаходзяцца розныя вось гэтыя райскія дрэвы. І калі вы паглядзіце там, дзе лагатыпчык, злева знізу, дзе напісана беларуская выцінанка, там мае выцінаначкі з валошкамі. То бок у раі растуць валошкі беларускія. То бок для мяне гэта такая вось, нейкая такая сімвалічная адсылка да такой прымаўкі, што ў родным краю, як у раю. Вось, я спадзяюся, што мы да гэтага дойдзем, яно будзе. Павінна нешта змяніцца, і проста вось гэты такі цёмны нейкі перыяд трэба прайсці і застацца сабой. Вось я калі назіраю нашых палітвязняў, якіх выпускаюць, я бачу, што вочы у іх, канешне, стомленыя, вочы бачылі шмат, але вельмі прыемна назіраць за тымі, которые, нягледзячы на ўсё гэта, пацярпелі шмат, але яны з сабой засталіся. І вось мы, беларусы, павінны заставацца з сабой, прайсці гэтую цемрашальства, вось гэта ўсё, і застацца вот з пэўным такім нейкім чыстым сэрцам з усім гэтым. Вось. Таму для мяне рай будзе. Будзе рай у Беларусі. Абавязкова. Так, можа, будзе не так, як мы гэта сабе ўяўляем, і яно нават хутчэй за ўсё будзе зусім не так, як мы ўяўляем. Але тое, што будзе добра, у гэтым я не сумнеюся. Проста патрэбны час і патрэбны нашы намаганні, патрэбна захаваць вось гэтую нітачку, вось гэтую, на якую нанізаныя пацеркі. Я ўзгадваю сваіх выдатных настаўнікаў, якія мяне да беларускасці вярнулі. Я ж не заўжды размаўляла па-беларуску. Рускамоўная школа, коледж, універсітэт, усё было рускамоўнае. Я вучыла беларускую мову. Ось, і для мяне вот эта пераемнасць, што былі людзі, быў той жа Караткевіч, а моя настаўніца, якая навучыла мяне выцінанцы, яна ведала Караткевіча. І разумееце, вось гэта вот такое яднанне з гэтых пакаленняў і вялікая ўдзячнасць тым, хто былі да нас, і нягледзячы на вот гэтыя часы цяжкія савецкага часу і вось этой акупацыі своеасаблівай,
людзі захавалі вось гэтую культурную ідэнтычнасць сваю. Для мяне гэта важна. І важна быць самой пацеркай і перадаць гэту культурную ідэнтычнасць далей. Нават калі я не застану тыя часы, калі будзе у Беларусі як у раю, вось, але я, прынамсі, перадам гэтую эстафету далей, у тым ліку пра сваё мастацтва. Таму я вельмі ўдзячна ўсім, хто сёння глядзіць гэты стрім. Я вельмі ўдзячна тым, хто яго сёння зарганізаваў, надзеі і волі. Я вельмі ўдзячна за іх ініцыятыву, за тое, што яны такую цудоўную суполку трымаюць, яны цудоўныя робяць стрімы, я сама з задавальненнем гляджу іх. Вось, і для сябе адкрываю новых цікавых беларусаў. Я вельмі захапляюся беларусамі, сучаснымі, тым больш, я захапляюся музыкай сучаснай, захапляюся пісьменнікамі і паэтамі. Беларусь неверагодная прыгожая краіна. І тут асабліва ў Амерыцы, дзе у атачэнні вельмі шмат розных культур, то бок я не проста прыехала ў нейкую краіну, там у Нямецчыну, дзе большасць немцаў, там, ці ў Польшу, дзе большасць палякаў. Я яшчэ жыву ў такім штаце, у Мэрылендзе, дзе якраз вельмі шмат розных нацыянальнасцяў і дыаспараў. І наколькі відавочна, як мы, беларусы, нягледзячы на то, што мы паміж сабой розныя, як мы адрозніваемся ад іншых культур. І тут як нідзе так моцна не адчуваецца, як тут, наколькі важна гэту ідэнтычнасць захоўваць і не то, што шліфаваць, каб зрабіць яе, скругліць, а просто паліраваць яе, каб яна дадаваць ёй як той дыамент, так, вось рабіць вот эту вот агранку, каб яна ззяла наша культура беларуская і наша ідэнтычнасць. Вось, так што дзякую за сённяшнюю сустрэчу, дзякую за стрім такі цудоўны. Калі ёсць якія яшчэ пытанні да мяне, я наслухалася, ведаеш, слухала, гавары. Да, я хачу, у сваю чаргу, вялікі дзякуй за добрыя словы, але я, у сваю чаргу, хачу сказаць, што я захапляюся табой, Воля. Да. І хачу, каб вот людзі таксама пачулі, поэтому я падрыхтавала да цябе пытанне. Бо Воля, нават вот сярод маіх знаёмых, ну, я там варуся ў гэтай беларускай справе, скажем так, уж даволі даўно, але Вольга прыклад, і вельмі нешмат людзей, які, так як ты, якія пасля эміграцыі, пасля таго, як ты пераехала сюды ў Злучаныя Штаты, адразу пачала займацца беларускай творчасцю. То бок, для мяне гэта было проста неверагодна, вот калі мы з табой размаўлялі, то бок можаце сабе ўявіць, што Воля, ну, все вы ведаеце, як праходзіць шлях эмігранта, і гэта все вельмі зразумела, ніякіх тут няма асаблівых супярэчнасцяў, але ўсё ж такі, вот, калі на маім шляху сустракаюцца такія людзі, як Воля, што яна пераехала, конечно, у яе былі ўсе цяжкасці эмігранта, але для яе ўсё ж такі было самае важнае, гэта не страціць сабе і прасоўваць сваю любімую выцінанку, займацца ёй. Поэтому пытанне у меня такое: як ты гэта ўвогуле все рабіла? Як ты праз гэта ўсё прайшла? Потому что, ну, гэта просто неверагодны рэспект. Вось, я толькі магу крышачку уявіць, наколькі гэта было цяжка. Падзяліся, можа, рэцэптам, можа, нехта будзе таксама рабіць, як ты. Ну, я кажу так, што я пабачыла ўжо шмат людзей на сваім шляху, скажем так. Я зразумела, што людзей ідэальных не бывае, і не бывае здаровых людзей. Вось. І я для сябе недавно такі прыдумала жарт, што, напэўна, мая хворая галава – гэта самая найменшая пакута, якая можа быць, самая найменшая хвароба. То бок, чаму я пра гэта кажу? Таму што, ну, я хворая на мастацтва проста. Вот і ўсё. Я проста не ўяўляю, што я магу чымсьці іншым займацца ў сваім жыцці. Не, то бок я магу займацца, але я магу любую практычна працу рабіць. Я працавала шмат дзе праз сваё жыццё, шмат чаго пераспрабавала.
і часам вымушана была працаваць на нейкіх працах, якія не адпавядалі маім, так сказаць, унутраным нейкім памкненнем. Вось. То бок я магу это рабіць, але я адчуваю, што я проста тухну, я паміраю, умоўна, так скажем, так? А моя энергія затухае, і я просто раблю не тое, дзеля чаго я прыйшла ў гэта жыццё. Кожны дзень я раблю выбар. Вось зараз я іду рабіць вось гэта, ці вось гэта. Пра што я, напрыклад, вот калі раптам я буду паміраць, гэта не жахлівае, гэта наадварот, это вельмі пазітыўнае тлумачэнне вось гэтага выраза «memento mori», так, памятай пра смерць. То бок я заўжды перад тварам смерці выбіраю. Вось калі я зраблю вось гэта і вось гэта, пра што я не пашкадую перад смерцю, што я мушу зрабіць, каб не шкадаваць, што я гэта зрабіла, а гэта не зрабіла. І таму я вельмі шмат чаго я просто не адкладваю на пасля. Калі ў мяне ўзнікае ідэя, я яе стараюся рэалізаваць адразу, таму што я ведаю, што можа, асабліва пасля ковіда, пасля пратэстаў, пасля ўсіх гэтых войнаў, якія адбыліся, пасля усяго гэтага, пасля тых рэпрэсій, якія ў жыцці б я не магла падумаць, што на Беларусі можа быць нешта страшнейшае за сталінскія рэпрэсіі, таму што вельмі абмежаваная тэрыторыя, і то бок рэальна это ўсё просто не ўкладваецца ў маёй галаве. Пасля гэтага ўсяго я разумею, што мы не ведаем, які будзе свет заўтра, мы не ведаем, як можа што змяніцца. Я не магу адкладваць сваё жыццё на пасля, каб зрабіць пасля тое, што мне падабаецца. І нават не тое, што падабаецца, а тое, што просіць мая душа, маё сэрца. Вось гэта для мяне важна, каб я не пашкадавала у свой апошні дзень, што я чагосьці не зрабіла, альбо зрабіла нешта не тое, выбар не той зрабіла. Ось. Таму для мяне ў першую чаргу, для мяне заўжды важна, па-першае, важны чалавечыя адносіны. Для мяне заўжды першы чалавек. Это на першым месцы, чалавечая душа, мне это заўжды цікава. Таму мне цікава, мне заўжды мае дзеці для мяне, я іх буду разумець і старацца разумець, калі я не разумею, буду шукаць спосабы, як зразумець у любой сітуацыі. Я заўжды прымаю іх бок і стараюся іх зразумець. І таксама людзі, я заўжды стараюся зразумець людзей, не таму, што яны нешта кепскае спецыяльна робяць, а я стараюся зразумець, што там за тым учынкам. Бо гэта не мяне датычыць, чаму чалавек так робіць. То бок гэта для мяне важна. Гэта першасна, гэта чалавечая душа. Другое, гэта мастацтва. Таму што я рэальна бачу, што мастацтва робіць свет прыгажэйшым. Крэатыўнасць і творчасць, менавіта творчасць з душой ад сэрца, не ад розума, а ад сэрца. Вось. Праз розум, канешне, як памочнік. Вось. Гэта для мяне другое. І трэцяе для мяне, канешне, я вельмі моцна адчуваю, наколькі беларуская спадчына, гэтыя гены нашай той зямлі, наколькі яны уплываюць на маё самаадчуванне. Для мяне это як паветра. Калі я раблю нешта, натхняюся беларускай нашай спадчынай, асабліва народным мастацтвам, аўтэнтычным мастацтвам, любым. Это спевы, это можа быць што заўгодна, это танцы, это выяўленчае мастацтва, любое. Я просто адчуваю, што ва мне адкрываецца нейкая, як паддувала ў печы. Раз, і агонь пачынае гарець, кісларод паступае. Вось. Это весь адказ. Я просто не магу не рабіць это. І это реально шчыра так. Дзякуй, Воля. Я просто як ілюстрацыю слоў Вольгі, я маю гонар, і это нават яшчэ і падарунак мець вось такую працу, якую зрабіла Воля. І гэта выцінанка, пагоня, і якраз такі на днях, ці сёння, ці учора, здаецца, быў дзень нашых нацыянальных сімваляў. Вось. І таксама хочу сказаць, што гэта можна набыць, і зараз такая тэндэнцыя, бо я час ад часу наведваю дамы беларусаў, і Воля, хочу сказаць, што ўжо вельмі часта, дзе сустракаю
твою працу. Вось. І моя мара таксама здзейснілася, яна ў мяне таксама вісіць, і гэта, конечно, просто надзвычай выдатна, што это не просто нейкі там, ну, скажем так, ну, стандартны шаблон, але не, гэта праца зроблена тваімі рукамі, яшчэ ў стылі выцінанкі, ну, просто шыкоўна. Вось. Я хочу сказаць, да, мы пра пазлы пагаварылі, ну, вось, ну, вы ўсе бачылі, якія надзвычай выдатныя працы, вось, я вот зараз яшчэ больш. Я па шчырасці выбіраю, вось, бо ў мяне разбягаюцца вочы. Бо мне адзін дзень мне падабаецца гэта, я думаю, ну вот напэўна вось гэта уже все, бо па шчырасці я бы хацела сабраць і павесіць, ну, чтоб яна вісела. Так, яны на то і разлічаны, што чалавек можа сабраць і павесіць это. Я б на то і разлічвала. Ну, так. і мне, ну, матыляе, бо яны все просто надзвычайныя і па шчырасці ад настроя залежыць, ведаеш? То бок ты вот сёння вот на гэта больш, конечно, з чэрапам вот эта вся тэма, ну, скажем, як, ну, Хэллоуіна, да, і вот дзядоў нашых, вот это вот все вот, вельмі адпавядае. Вось, мне здаецца, павінна быць winner у тебя просто этот топ-сел. Вось, спадарства, калі ласка, мы скінулі спасылкі, і яны яшчэ з'явяцца абавязкова ў апісанні. Конечно, уся інфармацыя ёсць на старонках Вольгі, і вы бачыце, колькі душы, колькі часу, праз якія спачатку спакуты, каб потым выйшла вот гэтая прыгажосць, прайшла Вольга. Поэтому, калі ласка, майстрам, ну, як Воля, ім, безумоўна, хочацца дарыць гэта людзям, вось, ну, і атрымліваць за гэта кампенсацыю. Ну, у нашым сённяшнім грамадстве гэта фінансы, гэта грошы, поэтому, калі ласка, набывайце сабе, райце знаёмым, гэта, мне здаецца, супер універсальная такая культурніцкая з'ява, але для вас гэта, ну, выдатная магчымасць праз творы Вольгі прасоўваць беларускую культуру. То бок вы, напрыклад, дораце гэта каму-небудзь і адразу распавядаеце, што ёсць такая выцінанка, што яна ўваходзіць у спадчыну ЮНЕСКА, што гэта беларускае выяўленчае мастацтва, што ёсць такая Вольга, можна падпісацца, і вот яно нам неабходна закруціць гэты вір. Вось. І, конечно, я надзвычай цябе ўдзячна за тое, што ты нам, беларусам ЗША, вось, ну, дораш такую магчымасць. Гэта просто выдатна і падарунак для нас, што ты вось прыехала і здолела тут затрымацца. Спадзяюся, што далей будзе ўсё яшчэ лепей. Но мы са свайго боку будзем падтрымліваць. Дзякую, Надзея. Я яшчэ дадам, вот ты як расказала, што вот там дарыць падарунак і расказваць. Справа ў тым, што ў кожны з гэтых пазлаў я, па-першае, я ўкладаю тлумачэнне, то бок там ёсць надрукаванае тлумачэнне, што такое беларуская выцінанка. Пра сваю творчасць трошку расказваю пра сябе і абавязкова дакладаю тлумачэнне пра саму выяву. То бок, напрыклад, вот самае першае там было з катамі, такі пазл. Мяне натхніў на гэты пазл, натхніла казка Караткевіча «Чортаў скарб». Там ёсць котка, якую напужаўся нават чорт. Ось, пачытайце. І вось я зрабіла пераклад на ангельскую мову гэтай казкі, і я ў гэты пазл укладаю, каб маглі прачытаць, то бок па-беларуску і па-ангельску, каб вы маглі прачытаць, натхніцца, і калі вы будзеце бачыць гэты пазл, вы будзеце ўзгадваць эту казку, будзеце ўзгадваць эту котку, вось, таму што кот, недарэмна катоў любяць так усе людзі. У беларускай нашай спадчыне кот якраз быў той істотай, з якім і светлыя духі сябравалі, і чэрці нават баяліся. То бок цёмныя сілы, кот быў такі паміж усім, сам па сабе. І анёлы яго любілі, і я кажу, там нават чорт спужаўся. Так што пачытайце, вельмі цікавая казка. І вот я ў пазлы это ўкладаю, то бок вы зможаце падзяліцца яшчэ не толькі выявай, але яшчэ часцінкай культуры беларускай. Цудоўна, надзвычай. Табе дзякуй. У нас ёсць два пытанні. Вось, Іван, у нас адзін з самых актыўных гледачоў з Шарлот, Паўночная Караліна. Дзякуй, Ваня. Вось так, вывожу іх на экран. Так, ці спадабалася... Так, чакай, не бачу. Спрабавалі вы пазнаёміцца з індзейскімі выявамі творчасці. Так, я хочу сказаць, што калі я прыехала ў Злучаныя Штаты, гэта для мяне раскрыла проста неверагодныя гарызонты, адкрыліся новыя. Па-першае, я тут
даведалася, то бок змагла, скажем, у доступе для мяне стала розная літаратура, значна больш, чым это у Беларусі я магла гэтага ўсяго дастаць. Таму індзейскія менавіта папяровыя выразкі, якія, ну, мы ведаем, што ёсць у Мексіцы папель пікадо, такія робяць менавіта на Хэллоуін, у іх распаўсюджаны, робяць выбіванкі, але амерыканскія індзейцы, якія і зараз жывуць у Пуэбла, у рэзервацыях такіх рабілі таксама папяровыя выразкі. І вельмі цікавы такі момант, то бок я даўней толькі чула пра гэта, але мне ўдалося ўжо пабачыць тут арыгіналы. Вось, і нават зрабіць фотаздымкі гэтых арыгіналаў. Яны рабілі менавіта з расліннай сыравіны, рабілі паперу, і рабілі гэта толькі шаманы. І потым з этой паперы вырезалі рытуальныя фігуркі духаў. Звычайна гэта быў дух кукурузы, таму што гэта дух плодароддзя у іх. І потым, калі там нейкі час назад, там можа якіх там 4 дзесяцігоддзі, 3, таму нейкі просто турыст убачыў на нейкім рынку, куды прыехалі гэтыя індзейцы, нешта прадавалі, убачыў выпадкова эту паперовую выразку і купіў іх. Вось пасля гэтага яны зразумелі, што на этом можна зарабляць грошы, і сталі выразаць усе. Вось, і таму зараз, ну, можна сустрэць. І, на жаль, у мяне ў калекцыі пакуль няма гэтых прац, вось, але я спадзяюся, што я знайду. Яшчэ, так сказаць, можна з гэтым сустрэцца, можна знайсці. І яшчэ хочу дадаць, што акрамя таго, што індзейскія выявы, тут у Злучаных Штатах я для сябе таксама, па-першае, адкрыла афрыканскія выразкі. У мяне ёсць менавіта зроблены афрыканскімі мастакамі. Такі вісіць у мяне тут нават у маёй майстэрні трыпціх, там 3 пано. І менавіта то, што датычыцца Амерыкі, Злучаных Штатаў, у мяне ў калекцыі ёсць папяровыя выразкі амішаў. Вот гэта сапраўды для мяне было нечакана. Вось, і вот у мяне адна ў калекцыі такая праца ёсць ужо. Так што так, мне вельмі цікава вот папяровае мастацтва іншых культур. Ну, я не кажу пра тое, што у мяне там ёсць кітайскія розныя і польскія тут ёсць нават сілуэт, адзін вельмі старажытная выява. Я бачу па паперы, што вельмі даўно быў зроблены, але, на жаль, там ніякіх не было ні подпісаў, нічога на гэтым. Але вось класічны такі еўрапейскі профіль, партрэтная такая сілуэтная выцінаначка ёсць. Дзякуй. І яшчэ адно пытанне, ты ўжо фактычна, ну, крышку пачала адказваць, але больш разгорнутая. Ці ведаеце вы, ці ёсць нешта падобнае на тэрыторыі ЗША, магчыма, мясцовыя індзейскія традыцыі, ці традыцыі, які нагадваюць выцінанкі? Таксама два пытання. Так, ну, по сутнасці так, я вот отказала, што вот у індзейцаў ёсць вот эта папель пікадо, которые, між іншым, яны рабілі гэта яшчэ да таго, як еўрапейцы прыехалі. І таксама з расліннай сыравіны, то бок яны незалежна ад іншых цывілізацый вынайшлі свой спосаб прыгатавання паперы. Ну, і вот з тых, што я знайшла, гэта выцінанкі амішаў, вельмі, ну, я маю на ўвазе менавіта традыцыйныя такія формы. То бок я вельмі ўражана, я яшчэ хочу пазбіраць выцінанкі амішаў, але тое, што я бачыла, это яны звычайна такога рэлігійнага характару. То бок там, ну, звычайна там нейкія радкі з Бібліі. То бок у мяне, напрыклад, выцінанка, дзе проста дамок выразаны, там птушачкі, кветачкі і тэкст з Бібліі выразаны. Кшталту як пра свой дом і пра сваё цела, так я буду клапаціцца пра свайго Бога. Вось. І напісана там нумар радка з Бібліі, дзе вот это, значит, адкуль узяты гэты тэкст. Вось. Ну, это з традыцыйных такіх. Ну, канешне, у Злучаных Штатах вельмі многа ёсць мастакоў, якія займаюцца паперовым выразаннем. І, канешне, узровень гэтага мастацкага папяровага выразання, узровень выканання проста неверагодны.
просто неверагодны. Я сама з'яўляюся сябрам амерыканскай гільдзіі выразальшчыкаў з паперы. А вось я ўжо 4-5 год з'яўляюся гэтым сябрам. Я была сябрам яшчэ да таго, як я ў Злучаныя Штаты прыехала. Яшчэ ў Беларусі уступіла ў гэту арганізацыю. І на дадзены момант у Паўночнай Караліне адбываецца выстава гільдзіі, і там менавіта таксама мая выцінанка ёсць, там калектыўная выстава. Вось, то бок я стараюся удзельнічаць у выставах гільдзіі регулярна, плюс на арт-фэсты тут прыязджаю. Канешне, жывапіс значна больш распаўсюджаны, чым папяровае выразанне. Папяровае выразанне, выцінанка, пейпакат, дэкупаж па-французску. Гэта даволі рэдкае выяўленчае мастацтва паўсюдна ў свеце, але калі людзі гэтым захапляюцца, то, канешне, гэта неверагодныя таленавітыя такія творы атрымліваюцца. Так што так, тут ёсць рознага ўзроўню, рознага прыкладу, і ёсць вельмі прыгожа. Між іншым, на сваіх вось у Фейсбуку часцей, часам у Інстаграме я стараюся знаёміць сваіх падпісчыкаў з нейкімі цікавосткамі. І адна з такіх яшчэ вельмі цікавых для мяне адкрыццяў гэта быў Крэнкі тэатр, дзе якраз ужываецца не заўжды, але адна з формаў Крэнкі тэатра, дзе якраз ужываецца папяровая выразка для таго, каб стварыць гэты відэаряд. Для таго, я думаю, што для мяне, напрыклад, я ўвогуле не ведала пра такую форму тэатра, таму я трошку патлумачу ў 2 словах. То бок это нешта падобнае да ценевога тэатру, то бок это такі бокс, звычайна нейка, большы ці меншы, і там знаходзіцца 2 такія штифты, з аднаго на другі звычайна перамотваецца такі рулон паперы. І вось на гэтым рулоне паперы вырезаецца і клеіцца сюжэтная лінія. І паступова гэта проста перамотваецца, і ідзе вось гэты рух, ідзе гэты сюжэт. З гэтым разам могуць нейкія такія ценявыя элементы таксама спалучацца. Вось, это вельмі прыгожа, і я нават была тут на фэсце Крэнкі тэатру ў Балтіморы, я была вельмі ўражана, я закахалася, і я просто сумасшедше хочу это сама зрабіць, але я просто ведаю, колькі гэта намаганняў і часу, але я хочу это зрабіць. Я шукаю кампанію, долучайтеся. Так. Выдатна, я уже захацела адразу схадзіць паглядзець, подумала, можа, у нас тут таксама нешта такое ёсць, потому что я таксама приобщилась, так сказать, к выцінанню, пакуль я по трафаретам, вось. Але вот этот сам кайф, вот это вот от самой гэтай працы, то бок я крышечку, але, дакранулася, поэтому, дзякуючы табе у тым ліку. Да, дзякуй вялікі, вельмі цікава. Будзем скончваць, час у нас уже надышоў. Вось, гледачы наши уже амаль разбегліся. Ось, дзякуй вялікі, што прыйшла, што столькі распавяла. Конечно, вялікі дзякуй за то, што робіш. Это просто надзвычай каштоўна. Разумею, што, можа быць, хацелася б, каб гэта было больш і пашырана, але я думаю, што ўсё гэта абавязкова будзе. Вось, я пасля твайго адказа на маё пытанне цяпер не сумнеюся, ты гэта ўжо ніколі не кінеш, поэтому дай Бог. І мне б, конечно, асабіста вельмі хацелася, каб з'явілася нейкая, можа быць, это такія мары, не ведаю, фундацыя, каб падтрымліваць менавіта вось беларусаў, творчых беларусаў, бо іх вельмі шмат у Злучаных Штатах, у іншых краінах. Вось. Я сама крышку таксама творчасцю займаюся, мне гэта вельмі натхняе, і потому что творцы, конечно, я просто голова насамрэч ідзе колам, калі я просто уяўляю, калі творцы, да, просто даць гэтыя, нават базавыя, каб закрыты былі просто базавыя патрэбы. Вось. Колькі ён мог усяго нарабіць, калі не трэба было, да, там праца, дзеці, там это все. Вось. Я па шчырасці веру, што мы ідзем
усе чалавецтва ідзе якраз такі у гэтым кірунку. Вось. Ну але вельмі крута, што вось ёсць такія людзі як ты, якія, не гледзячы на ўсе цяжкасці і гэтак далей, працягваюць ствараць такую прыгажосць, дарыць прыгажосць, вось, і рассейваць свет творчасці па зямлі, па планеце і па нашай роднай Беларусі. Вось, гэта была Вольга Палуніца, мастачка, вацінанкі ў першую чаргу, родам з Беларусі, з Маладзечна, зараз жыве і працуе у Вашынгтоне, DC, побач, вось, калі будзеце там, то, калі ласка, вось, маякуйце, вось, завітвайце, калі ласка, подписывайтесь на сацыяльныя сеткі Вольгі, ну і, конечно, набывайце працы, і вось, конечно, пазлы, ну, это просто неверагодны падарунак для нас усіх, на каляды, на Хэллоуін, просто супер універсальны падарунак, там все запакавана, зроблена, я яшчэ не бачыла ў руках, але вот просто нават на адлегласці твае рылсы, вот як ты, ну, просто адчуваецца, колькі ты туды пяшчоты, ну, дабрыні вот сябе туды уклала. Вялікі дзякуй. Так што, спадарства, набывайце, не забывайце і набывайце. І хочу сказаць вялікі дзякуй Вользе Броман, якая сёння не выйшла ў эфір, але яна увесь час знаходзілася з намі і падтрымлівала тэхнічна і падрыхтавала усю, скажем так, падрыхтоўчую арганізацыйную працу ўзяла на сабе, перапіска з Воляй, ну і все такое. Вось, поэтому Воля, вялікі дзякуй, і дзякуй Аба, на канале Аба мы якраз таки гэта ўсё распавядаем. Дзякуй усім гледачам. Вось, і яшчэ хочу сказаць дзякуй усім, хто данаціць на Аба. Вось, потому что вот просто сёння выдатны прыклад, куды гэтыя грошы ідуць. Вось, на такія праекты ідуць. Вось, поэтому працягвайце нас падтрымліваць, будзе вельмі цудоўна. Вось, Воля, можа, хочаш нешта сказаць? Я хочу сказаць, што таксама ўсім дзячна, хто даседзеў, даглядзеў, і Вользе, і Надзее, і Абе, я ўжо про это казала. І, ну, хочу з вами таксама падзякаваць за цёплы такі вечар, за ваши пытанні. Ну і да новых сустрэч на канале Аба, дзе мы будзем гаварыць пра мае праекты яшчэ новыя праз нейкі час, бо ідэі ёсць, і яны такі на этапе першапачатковай рэалізацыі, так што пагаварыць будзе пра што. Долучайтеся. Дамовіліся. Да, да хуткіх сустрэч і жыве Беларусь. Жыве. Да побачення.